Месяц будзе доўгі, паблізу толькі злыя воўкі, а ты для іх наіўная авечка, спалохана бежыш. Уцякае рэчка, душа дрыжыць як на паветры свечка, яно ўсё так балюча, недарэчна, спалохана маўчыш. І хочацца завыць, няма чаго чакаць, як быццам снегапад. Серце, як фісташка, зацягне рукі, як больная сцяжка. Не кожны зразумее, як тут страшна.